Перад тым, як пачаць сённяшні выпуск, мы хацім распавесці вам, шаноўныя слухачы, пра суперцікавы падкаст «Белліт пад піва». Вы можете послухаць его па спасыльцу апісання, і там ёсць таксама крышачку пра нас, таму што мы дамовіліся з дзяўчынамі пра такое невялічкае крос-прома, таму там яны расказваюць пра нас, а сёння мы вырашылі расказаць пра іх, таму што самі слухаем і раім паслухаць вам. Так, сам падкаст, ён не адукацыйны, але там расказваюць пра Белліт. Як такое можа быць? Гэта таму што 3 сяброўкі, яны вось сабраліся за сталом і расказваюць пра цікавасці, якія яны знайшлі ў беларускай сучаснай ці класічнай літаратуры, і знаходзяць там нейкія тэмы, якія могуць зачапіць сённяшняга слухача. Так, то бок дзяўчынкі спрабуюць нам паказаць, што Белліт, ён можа быць не такі нудны, як часта мы памятаем яго са школы, але ён можа быць смешны, актуальны, цікавы, таму яны жартуюць, лаяцца, п'юць піва. Да, таму падкаст 18+, і калі вы хочаце паслухаць сапраўдную сучасную беларускую лаянку і пра сучасны Белліт, пераходзьце, слухайце «Белліт пад піва» і наш падкаст таксама. Мы пачынаем. Вітаем! Гэта падкаст «Забізяпу», які мы размаўляем на тэмы, якія клапоцяць сучасную беларускую моладзь. Мяне завуць Уладзь. Мяне завуць Даша. Гэта была такая радыё-пастаноўка, таму што мы рыхтаваліся, як гэта ўсё сказаць, так па ролях. І сёння мы вырашылі паразмаўляць на суперважную тэму, а мы ў гэтых выпусках, вось такіх першых, мы размаўляем пра тое, што нас з Дашай больш за ўсё клапоціць, пра што мы думаем кожны дзень і што не дае нам спаць ноччу. Так, атрымліваецца у нас такая невялічкая серыя пра нашы псіхалагічныя праблемы. Ну так, таму што у мяне проста няма грошай на псіхолага, і таму я просто прыходжу сюды ў студыю і выкарыстоўваю нашых слухачоў паважаных як вось такіх псіхолагаў, з якімі я магу паразмаўляць. Размаўляю з тобой, калі шчыра. Тэму скажам. Так, давай тэму. Так ты скажы, ты я прапанавала. Тэма прыхільнасць. Так, прыхільнасць. Гэта супер складаная тэма, таму што мы залежныя з Дашай ад прыхільнасці, і мы гэта спрабуем неяк апрацаваць у сваім жыцці і вырашылі, што час пра гэта размаўляць. Так, мы будзем размаўляць менавіта пра прыхільнасць, якая датычыцца ваш нейкіх міжчалавечых адносінаў, стасункаў у такім кантэксце. Я б сказаў, што хутчэй рамантычным, таму што у большасці так. А што? Толькі ў гэтым. Ладно. Калі-небудзь мы зробім такое пра сяброўства, увогуле гэта супер цікава, але сёння пра рамантыку і што з гэтым рабіць. Мне ўвогуле заўсёды клапаціла не толькі мая праблема таго, што я ведаю, што мне з гэтай прыхільнасцю ёсць нейкія, такія пытанні. А таксама у мяне яшчэ ёсць пытанне, адкуль гэта ўвогуле бярэцца і навошта нам увогуле гэта трэба? Чаму мы так імкнемся да фарміравання прыхільнасці да людзей? І вось пра гэта хацелася бы паразмаўляць. Калі мы на гэта пытанне не адкажам, то прынамсі распаведзем нешта пра сябе. Просто мне здаецца, што прыхільнасць гэта вось у параўнанні, гэта дзіўна так параўноўваць, але у мінулы раз мы размаўлялі пра сорам, і мне здаецца, што сорам гэта сацыяльная такая справа, а прыхільнасць гэта тое, што увогуле ёсць у розных асоб, не толькі ў чалавека, і яна існуе, каб адзін аднаго падтрымліваць у нейкія складаныя сітуацыі, калі там хтосьці там хварэе, каб іншы пайшоў там паляваць у такіх сітуацыях. І таму вось прыхільнасць, мне здаецца, што гэта больш такая арганічная справа, з якой можна працаваць, і увогуле яна ўзнікае ў нас, таму што гэта пазбаўляе нас ад такога стрэсу іншага і клапот і пакут, якія з'яўляюцца, калі мы у адзіноце. Я згодная з тым, што гэта быццам бы даволі натуральная нейкая штука, але ўсё ж такі у нас, як у людзей, ёсць нейкія вось сацыяльныя навыкі больш развітыя. І таму тое, што ты сказала, для мяне гэта больш такое ціпа тлумачэнне і, скажам, пашырэнне гэтага паняцця, але не зусім тое, каб прычына
Чаму мы зараз гэта робім, таму што быццам бы адна справа, калі ў нас галоўная мэта гэта там выжываць, ну тут все зразумела, лепш як бы хтосьці адзін, але больш надзейны. А іншая справа, калі зараз быццам бы ну гэта ўжо не сама мэта і таму ну гэта неяк мне проста здаецца, што нам псіхалагічна часам гэта лепш, таму што ну калі казаць пра такія пабытовыя тэмы, і я вось часам думаю, ну я не ў адносінах, і я не ў адносінах ужо каля 1,5 гады, і я просто часам думаю пра то, што мне было б лепш мець гэтую прыхільнасць да кагосьці, таму што я думаю, гэта мне зноў ісці на нейкі Tinder-дейт, зноў гуляць у актора, і зноў вось самае складанае, гэта паўтараць адныя і тыя ж гісторыі смешныя, таму што ну яны заходзяць, я неяк свой стендап такім распрацоўваю. Стендап першага спаткання. Гэта так і ёсць, таму што я заўсёды такой такі, так, гэта зойдзе, гэта жарт зойдзе, гэта не. Гэта гісторыя супер, а гэта не. І самае дзіўнае было ў мяне, калі я на мінулым спатканні я спытаў чалавека, ці расказваў я гэтую гісторыю ці не, а я яго ўпершыню бачу, і гэта было так смешна, таму што мой мозг, ён просто ўжо прыстасаваўся, што вось гэтыя гісторыі яны працуюць. Ну вось, і гэта для мяне ўжо стрэс, таму што я супер ставіўся ад такой сітуацыі, я думаю, ну вось калі б у мяне ўжо былі нейкія адносіны і была нейкая прыхільнасць, я б ад яе проста, мне было ўжо складана адысці, таму што у цябе вось такі лад камунікавання, ён уже усталяваны, ты уже ведаеш чалавека, ён цябе ведае, вы ведаеце, ну вось ведаеце штосьці пра адзін аднаго, і менш эмацыйнага рэсурса просто трачыш на гэта. Я абсалютна згодна, увогуле вось гэты феномен вось гэтых всех дадатачкаў, якімі мы карыстаемся, Tinder і ўсё такое, гэта канешне супер эмацыйна складана, мне здаецца, для большасці людзей. Тут быў момант для рэкламы Тіндера ці іншых сродкаў, таму калі вы іх распрацоўваеце, прыходзьце до нас. Ну прабач, што я так себе. Не, нормально, хай плацяць грошы. Ну, конечно. Да, правильно. Ты за гэтым сачы, таму што я заўсёды забываю, раблю нейкую рэкламу. Ага, так, бясплатна. Ну, так, Tinder, ну ладно, уже як яго проста інакш назваць. Ну, можна Tinder, ну, будзе Tinder, все ведаюць. Гэта сапраўды, мне здаецца, такая вось гэты эфект вітрыны, вось гэта мноства выбараў, якія ты быццам бы можаш зрабіць, гэта такі трохі быццам бы самападман, і вось чаму гэта ўвогуле так эмацыйна выматвае, таму што, мне здаецца, мы хочам вось сфарміраваць нешта больш-менш пастаяннае, нейкую вось прыхільнасць, але такім чынам яно адбываецца ненатуральна, як павінна быць, напрыклад, вось вы з кімсьці пабачыліся, у вас адразу іскра, буря, безумие, все такое, нейкая хімія адбылася, ну вось і все, типа гэта так натуральна павінна адбывацца, а тут атрымліваецца, што мы штучна спрабуем проста праз нейкую, што гэта, як хочаце, тэорыю верагоднасці, праз матэматыку, типа просто, ну вось калі там я на 100 дэйтаў схожу, то типа хоць адзін, мабыць, ну і падыдзе, все такое, і гэта супер ну гэта не натуральна, мы просто самі себе спрабуем падмануць, і, канешне, гэта выматвае. Гэта быў такі невялікі спіч просто на тэму Tinder-дэйтаў, просто я ў нейкі момант падумаў пра тое, што вось тое, што ты кажаш пра Tinder, гэта ўвогуле, ну, мне здаецца, што яны не тычацца самой тэмы прыхільнасці, яно больш проста тычацца такой болю, які ў цябе ёсць дзесьці ўнутры. Ну что ты кажешь, а у тебя что нет? Ну, я просто выдалил Tinder месяц тому. Правильно. Ну, гэта было правильное решение. Ну, карацей, пра прыхільнасць і тое, што ты казала пра вось гэтую складанасць, мне часам здаецца, што увогуле гэта такая бяда, знак бяды, таму бяда. Да. Я такое праверачнае слово. Так вось, яна увогуле можна перанесці з Тіндера увогуле на адносіны паміж людзьмі, таму што часам чалавек, ён у нейкі пэўны момант разумее, што вось гэтае, ну, ён стаміўся ад нейкай прыхільнасці ад іншага, ад вось такіх адносін, але ён ад іх не адмаўляецца, таму што яму проста ўжо нармальна, а вось гэты Тіндер, ён проста часам і карысны, таму што он, калі ты яго адчыніш, ты можаш проста зразумець, што у свеце ёсць шмат крынжоў, але часам і не крынжоў. Вось, але часам і не. І ты думаеш, ну,
мабыць, ёсць і варыянты лепш, чым гэты чалавек. І у гэтым выпадку яны часам могуць дапамагаць. Але нават калі усялякія ціндары адкінуць, проста думка пра тое, што вось я з кімсьці, але мне у пэўныя часы дрэнна, вось як з ёй працаваць, што мне працаваць з гэтымі адносінамі і рабіць іх лепш, і ў які момант гэтая прыхільнасць, яна ўжо вось яна становіцца нездаровай. Вось гэта цікава. Так, вось я згодная, што калі я так задавала такое пытанне, што чаму мы ўвогуле імкнемся да прыхільнасці, другое па істотнасці для мяне пытанне гэта тое, што вельмі часта мы нават не хочам думаць пра тое, што насамрэч варыянтаў шмат, што вось у нас увесь свет, мы можам знайсці нешта суперкрутое, і мы лепш будзем тут, таму што тут нам ужо ўсё так звычна, ужо проста, камфортна. Як мінімум мы не саромемся, все такое, ўжо рэальна прасцей эмацыйна, але праблем шмат, і яно ўжо па маштабах не столькі важыць, вось як колькасць праблем і стрэса і все такое. Ну вось я разумею у апошнія часы, што мне хочацца знайсці нейкія адносіны, і я разумею, якая ў гэтым асноўная мэта. Асноўная мэта гэта ў тым, што я цяпер супер стомлены. Так, у мяне там праца нейкая, у мяне вучоба, у мяне я імкнуся там трапіць у унік за мяжой і гэтак далей. Супер шмат стрэсу. І у мяне з'яўляецца такая думка: а калі б у мяне былі нейкія адносіны, мне было лягчэй, таму што мяне хтосьці заўсёды быў гатовы падтрымаць. І я думаю, вось у гэты момант, калі ў мяне знікае гэта думка, яна ўзнікае неяк неарганічна. То бок я не проста знайшоў кагосьці, а у мяне ёсць нейкая мэта ў гэтым, каб мне было лягчэй. Я думаю, мабыць, я хачу ў гэтым фарміраваць не прыхільнасць, а залежнасць ад кагосьці. Таму што вось ёсць такое адчуванне, што вось проста я хачу пазбавіцца нейкай пэўнай часткі сваёй свабоды, каб мне ў эмацыйным плане было б лягчэй. Але, калі шчыра, гэта не заўсёды, у адносінах не заўсёды лягчэй. І ёсць увогуле розныя меркаванні на гэта. І вось мой мозг, ён думае, што мне будзе лягчэй так. Але вось у мяне быў былы, і ён мне казаў, што яму наадварот, яму ў адносінах яму цяжэй, таму што ён павінны аддаваць эмоцыі, ён павінен штосьці будаваць, ён павінен, я цяпер думаю, што я так не казаў, проста каб скончыць нашы адносіны. Карацей, гэта супер смешна. Я все равно не зразумеем, скажем, давай уже жорстка браніць, давай, поехали. Я просто думаю, што гэта будзе таксама мой бацька слухаць, і я ўжо не магу тут супер так тут падрабязна пра гэта. Нагадай, калі ласка, імя майго тата Женя. Евгений. Тут выключайце, калі ласачка. Я ўжо сказаў, што былы. Карацей, справа ў тым, што мы ўжо пасля таго, як нашы адносіны скончыліся, пра гэта размаўлялі, і ён кажа, што яму ўвогуле цяжка будаваць, таму што калі ты у адзіноце, калі ты адзін, ты проста жывеш сам сабой, і ты не павінен укладвацца ў іншага чалавека. А калі ёсць хтосьці іншы, ты павінен вось і з ім штосьці рабіць, не толькі з сабой. І вось гэта такой іншы погляд, які мне вось ён цікавы, але я яго не... Вось я такім чынам я сам не думаю, але гэта цікавае меркаванне, мне здаецца. Вось моя пазіцыя хутчэй сходная з тваёй, то бок для мяне адносіны гэта сапраўды нейкі такі вось safe place і месца, дзе я магу быць слабой і даваць слабіну, так, і быць зразумелай, ці прынамсі не баяцца нешта расказаць, нешта паказаць і спадзявацца, што я буду зразумелай. На жаль, не заўсёды гэта так атрымліваецца. Але так, гэта дае гэту менавіта такую надзею, і гэта класна, ўжо з'яўляецца нейкія сілы жыць. Наконт таго, што казаў твой былы, мне здаецца, гэта насамрэч, не ведаю дакладна, што мы яго ў галаве, але мне здаецца, што быццам бы ў нашай культуры гэта вось такое распаўсюджанае меркаванне менавіта сярод мужчын. Напрыклад, вось усе гэтыя жарты пра... Гэта нават не жарты, гэта такія стэрэатыпы, мабыць, яны нават часта не стэрэатыпы. Тое, што вось усе жанчыны хочуць пабрацца шлюбам як мага хутчэй, знайсці вось свайго гэтага прынца, пражыць ім усе жыццё. А мужчыны, яны
ну мабыць яны і хочуць там быць у адносінах, то бок для іх для больш нейкая вось романтычная частка, романтычныя адносіны гэта істотная частка жыцця, але ўсё ж такі яны типа вось будуць адкладваць вяселле як мага даўжэй і все такое. Вось яны не хочуць гэтых менавіта committed штукі типа статуса, яны гэтых быццам бы пазбягаюць больш цікава. Я вось ніколі не чуў, што мужчыны яны больш не хочуць прыхільнасці, чым жанчыны. Ну я больш маю на увазе менавіта усе гэтыя выразы типа, што ну вось калі б ён яе сапраўды там кахаў, ён бы ўжо зрабіў прапанову. То есть заўсёды быццам бы людзі маюць на увазе, што для жанчыны гэта істотна, а мужчына ён типа павінен гэта зрабіць, калі яму вельмі падабаецца жанчына, а не таму, што ён гэтага хоча типа пабрацца шлюбам. Ну так, я просто цяпер думаю пра сваіх сябровак, і гэта сапраўды часам так, калі для іх суперістотна вось быць з кімсьці, і таму што гэта сапраўды вось тое, што ты кажаш, што гэта safe place, а для мужчын часам гэта не safe place, таму што просто культура наша, мне здаецца, так пабудавана, што жанчыне ёй лягчэй, калі яна з кімсьці. Просто так вось я не ведаю стэрэатыпы, патрыархат, ён робіць вось такія правілы, што вось, напрыклад, учора у нас быў вечар з маімі бацькамі, і яны там казалі, што вось у мяне ёсць сястра малодшая, і то, што вось калі яна не выбіраецца з шлюбам з кімсьці, яна не будзе сапраўды незалежнай. Ёй 5 год? Мы пра будучыню казалі. Мама! А ты што думала? Я просто не зразумела, што гэта за такія доўгатэрміновыя планы. Ну ладно. Ну, канешне. Ну вось, што яна сапраўды можа быць незалежнай, калі ў яе хтосьці будзе. Таму што яна вось... Я будзе на каго, калі што будзе. Я не ведаю. Пакласціся, так. Ну, не ўпэўнены, што так можна ўжываць. Пакласціся таксама будзе на каго, што? Ага, ну добра. Кім чым? Гыкам. Так вось. Што я кажу? Што вось гэта супер дрэнна, і гэта... У мяне есть суперская гісторыя, таму што адна з маіх сябровак, яна вось якраз з-за таго, што яна на яе шмат вось ціск гэтай патрыархальнай культуры, якая прадугледжвае, што, ну, лепш быць з мужчынай, чым без, і увогуле нізкая такая самаацэнка, яна вядзе да таго, што яна шукае не прыхільнасць, яна шукае не проста адносіны, а яна хоча залежаць ад кагосьці. Таму што яна, ну вось у яе былі адносіны, і яны былі суперскладаныя, таму што яна была на 100% адданая гэтым адносінам. І мне здаецца, што так нельга, таму што у адносінах заўсёды павінен заставацца ты сам. Конечно. А яна была гатовая вось сябе адмовіць ад самой сябе і аддаць проста іншаму чалавеку і рабіць усё, каб гэтаму чалавеку іншаму было супер. І я проста гляджу на гэта, і я думаю, а гэта такая сітуацыя, якая, ну, у будучыні вядзе да гвалту ў сям'і, напрыклад. Так і ёсць. І да ўсяго астатняга, таму што проста калі ты адмаўляеш, ну, сябе, ты проста калі ты адмаўляеш сябе ад сябе, ты проста страчваеш сваю поўную незалежнасць, і іншы чалавек, ён можа табой як заўгодна маніпуляваць. Гэта абсалютна праўда. Ну, то бок відавочна, што гэта ўжо зусім нездаровыя рэчы, гэта сапраўды не прыхільнасць, гэта залежнасць, яно так і называецца. А цікава, а вось як ты думаеш, ці ты ведаеш, яна гэта, ну, асэнсоўвае, што яна так себе... Яна разумее, што яна шукае гэту залежнасць, не? Ну, вось... Гэта была супер цікавая размова у мяне з ёй некалісь таму што яна кажа, што так, я разумею, што часам мои паводзіны яны проста ідуць да таго, што ён, мабыць, гэтага і не заслухоўвае. Але я разумею, што часам я думаю, што іншага варыянту ў мяне ўжо не можа быць. Вот. А ёй, я думаю, а цябе ж нават 20 год яшчэ няма. Жудасць. Які варыянт? І яна кажа, што ну вось гэта адзіны чалавек, які мяне любіць, які мяне змог бы за гэтыя гады палюбіць. Я думаю, вось я сапраўды ў гэты момант я твараюся сваёй маці, якая кажа, колькі цябе гадоў, колькі цябе яшчэ будзе гэтага кахання, ой, ты яшчэ не ведаеш. Малайчына. Наконт вось гэтай штукі, пазіцыі твоей сяброўкі, я разумею, што гэта, да, на жаль, штосьці, што вельмі цяжка, ад чаго вельмі цяжка пазбавіцца, і з гэтым трэба шмат працаваць. Мне здаецца, што я
не просто схільна, у мяне сапраўды ёсць праблемы з большасці з эмацыйнай з такой залежнасцю, то бок сваімі ўчынкамі я іх яшчэ магу кантраляваць, а вось з эмоцыямі ўсё зразумела нашмат больш складана, як ты гэта спыніш, як гэта перапрацаваць, гэта шмат часу, шмат сіл, усё такое. Але я магу сказаць, што ў мяне былі мае несур'ёзныя, такія больш-менш сур'ёзныя першыя адносіны, яны былі супер цяжкія для мяне, для іншых чалавека не ведаю, мне здаецца, гэта так для яго не было. Яны доўжыліся прыкладна 2 гады, 100 разоў мы там разыходзіліся, і я пакутвала жудасна, і кожны раз было горш і горш, і калі шчыра, у мяне нават у моманты, калі я разумела, што ё-маё, што ж такое адбываецца, чаму я не магу ад гэтага пазбавіцца, у мяне былі асэнсаваныя думкі, такі, у мяне быў страх таго, што я з гэтага ніколі не змагу выбрацца. Я баялася, што я вось так вот, і кожны раз думала, всё, хопіць, а потым ты просто уже тыдзень праходзіш, уже так трошки падастыла, і уже думаеш, можа, і ты просто адмаўляешся думаць, што ёсць іншыя людзі. Я не была шчаслівая, але у мяне быў страх чамусьці, што я ніколі з нікім іншым не буду шчаслівая. І зараз што апынаецца? Што я, не ведаю, наколькі я зараз шчаслівая, але у любым выпадку я шчасліва больш, чым тады з кім заўгодна. У мяне тут 2 тэорыі адразу. Па-першае, я думаю, што гэта з-за таго, што гэта ўвогуле першае каханне. І як у маёй сяброўкі, і ты не бачыш выпадку, калі ты камусьці шчыра цікавы. Вось так, што чалавек, ён гатовы цябе кахаць. І гэта новае ўвогуле пачуццё, таму што гэта зусім іншыя адносіны з кімсьці. І ты так імі захоплены, і для цябе гэта ўвогуле дзіўна. Гэта як першы раз, я не ведаю, прыгнуць з парашута. Гэта проста, зусім аутстэндинг. Гэта тое, што таго, што у цябе ўвогуле дагэтуль у жыцці не было. І таму цяжка з гэтага зайсці, таму што ты не ведаеш. Вось. Ці ёсць другая тэорыя, што гэта проста адносіны з нарцысам. Гэта тэорыя, да, гэта все правільна. Просто я разумею, што у мяне было штосьці кшталту. Некаторыя людзі хочуць забароніць гэта слова кшталту. Я абажаю, калі ласка, не трэба, не забараняйце. Што хацела сказаць, не проста адносіны з нарцысам, а вось гэта ж заўсёды такая супер лепшая парачка, якая ніколі не разыдзецца, гэта трывожны чалавек і нарцыс. У іх будзе самая балючая адносіны ў свеце. Я думаю, што і чалавек з нізкай самаацэнкай нарцыс, я думаю, так лепш. Таму што, трывожна, ты проста трывожная. У мяне не нізкая самаацэнка. У мяне нестабільная. Увогуле гэтай катэгорыі больш правільная, стабільная, нестабільная, нестабільная. Давай казаць, што нестабільны чалавек з нестабільнай самаацэнкай і нарцыс. Офігенна. Вось, вы штосьці вызначылі сапраўды, таму што вось я разумею, што у мяне была нізкая самаацэнка, і ў мяне таксама былі адносіны з нарцысам, і гэта было таксама суперскладана, і вось я цяпер разумею, што я вось чалавек, які не дасць сябе такой магчымасці быць у залежных адносінах. Але ў той момант я быў гатовы ўсё аддаць ад сябе, і я быў гатовы такі, што я ввогуле там не чалавек. Тады, у той час, у той пэўны момант. Проста з-за таго, што вось нарцыс, ён заўсёды шукае сваю ахвяру. І вось калі ён знойдзе, ён будзе проста піць кроў і ўсё з'рабіць. І тут мне здаецца, што ў сітуацыі, калі ты ўжо з нарцысам, трэба проста бегчы, і ў гэтай сітуацыі ты ўжо гэтыя адносіны іх змяніць немагчыма. Абсалютна так, але бегчы вельмі цяжка, яно не хочацца. Там справа ў тым, што ты разумееш, што трэба, але тебе настолькі не хочацца, думаеш, Таму што гэта тое, што робіць нарцыс. Ён такі павук, які сеткі робіць, і тебе проста суперскладана ад іх збегчы, таму што думаеш, таму што ён вось часам ён і кажа, што я люблю цябе больш за ўсіх. Да! Мне ж сэрца прыхваціла ўжо. Памятаеце, як у першым выпуску вы спрабавалі адмовіцца ад слова «да», дык вось вам «да» крычыць. Прабачце. Людзі да лору ўжо пайшлі, яны ўжо далей не слухаюць. Мы гэта неяк так менш зробім, але гэта было супер моцна. Я проста хачу, каб вы гэта заўважылі, Даша цяпер, яна трымаецца проста за сэрца, таму што супер балюча. Я реально нешта забалела. Гэта апошні кавалак нарцыса, ён проста выходзіць з цябе. Карацей, што я хацеў сказаць, што вось і яны проста робяць усё, каб ты не хацеў з такіх адносін уводзіць. Яны ўвогуле, мабыць, не асэнсоўныя, я не ведаю, але яны
прымушаюць паверыць. Не, я про тое, што яны паніжаюць твою самаацэнку унутры, таму што якраз з-за таго, што ты адмаўляешься ад самога сябе, ты пачынаеш думаць, а што ёсць я? І пачынаеш думаць, што увесь я гэты чалавек. Я вось проста з'яўляюся люстэркам для гэтага чалавека. І ў гэты момант ты яшчэ менш, я не ведаю, думаеш пра сябе ў гэты момант, і ты думаеш, што а я ўвогуле нішто. А дагэтуль у цябе яшчэ штосьці было, а ў гэты момант ты проста страчваеш. А калі гэты чалавек, ён цябе адмаўляе, то ты проста з'яўляешся люстэркам, які больш ніхто не глядзіць. І ты проста, нішто. А што ёсць у люстэркі, калі ніхто не глядзяць? Гэта, проста там нічога няма. І трэба неяк пачынаць сябе пабудоўваць зноў на нейкіх іншых сродках, на нейкіх іншых базісах. І што вось галоўнае, сапраўды на нейкіх іншых базісах, таму што ўвогуле, калі вы ўжо зразумелі, што ў вас ёсць нейкія праблемы з такой, скажем, самаідэнтыфікацыяй, што вы не зусім зразумееце, хто вы і які вы. Вось задайце сабе гэта пытанне, я які? Вось проста, калі прыбраць астатніх людзей, як і на мяне ўплываць, я які? Што я пра сябе ведаю? І вось калі вам здаецца, што ёсць нейкія праблемы з разуменнем таго, які вы сам... За што вы сябе паважаеце? Чаму вы сябе любіце? Вось, я не ведаю, просто за што вас можна любіць? Так вось, горшае, што вы можаце зрабіць, гэта замест таго, каб азначаць гэта сам для сябе, гэта шукаць чалавека, які будзе рабіць гэта за вас. Гэта даць магчымасць камусьці вызначаць, які вы. Гэта вось рэальна горшае, таму што тады у вас так ці інакш, рана ці позна з'явіцца вось гэтая думка, што ніхто іншы мяне не палюбіць, так? Вось трэба трымацца за гэтага чалавека. І, гэта залежнасць яна ёсць, трэба за яго трымацца, таму што вы будзеце верыць свята ў тое, што вось з гэтым чалавекам толькі вы нейкі цэласны, дастатковы і ўсё такое. Увогуле, вось калі у вас, мне здаецца, хоць раз з'явілася думка, а хто, калі не ён, а хто, калі не яна, гэта ўжо трэба пра гэта падумаць. Вось гэта дакладна я, таму што, але, вось, што цікава, гэта не залежыць ад таго, нарцыс чалавек ці не, таму што у мяне вось 3 тыдні таму была сітуацыя, у якой я чалавека, якім я нават у адносінах не был, я проста уявіў сябе, як бы было цудоўна, калі б мы былі. І я, мне здаецца, што я так неяк закахаўся ў чалавека, і я ўжо уяўляў, якая гэта будзе проста суперская пара, што гэта проста будзе цуд, і чалавек нічога не зрабіў, каб я пачаў сябе ад сябе адмаўляць. Але я ўжо думаю, што я ўсё. Калі не гэты чалавек, я проста не ведаю, як гэта. Я так доўга шукаў, чтоб чалавек вось я гэтым падыходзіў і гэтым падыходзіў. І мне проста адмовілі, і я вось падумаў, так, жывем далей, шукаем іншага чалавека, ад якога я буду супер залежаць. Мне здаецца, што вось тое, з чаго мы пачыналі, што я шукаю чалавека, каб мне было лягчэй, гэта я шукаю сапраўды, я вось цяпер толькі разумею гэта, што я шукаю сябе чалавека, ад якога я буду залежаць. Таму што я хачу неяк гэтага пазбавіцца, каб я проста, не прымаў ніякіх рашэнняў увогуле ў сваім жыцці. Бачыш, як яна цікава працуе, атрымліваецца. Ты, зразумела, што, па-перше, на пачатку стасункаў нейкіх ты ўсё адно чалавека ідэалізуеш, усё адно ты там штось сам сабе дадумваеш, нейкі яго вобраз там дапаўняеш, там, мабыць, у лепшым выпадку на палова, праўда. Па-другое, як вось цікава гэта працуе, што паспрабую сфармуляваць. Напрыклад, мы пачынаем думаць, тое падыходзіць. У мяне былі вось такія мары на чалавека, такія, падыходзіць. І вось тады хто, калі не ён? Вось ён уже там не зацікаўлены, вось хто, калі не ён? Цікава, яго галоўны недахоп — гэта як мінімум тое, што ты яму не патрэбны. І гэты недахоп, ён павінны проста пераважваць усё астатняе. Чаму мы ўсё адно працягваем чапляцца, калі мне здаецца, што вось нейка так павінна працаваць, што ад гэтага нас павінна адразу проста адвярнуць. Які бы там не быў прыгожы, разумны, смешны, высокі, Я зноў дрэнна. Проста я ў гэты час думаю, што можна ж чалавека неяк пераканаць, можна проста чакаць і ці неяк уразіць чалавека і ўсё. Давай. Гэта то, як я гэта раблю. Не, я разумею, канешне. Я проста, так.
Я разумею то, што адчуваеш. Гэта, ну, ва ўсіх людзей, у якіх ёсць нейкая праблема з залежнасцю ў адносінах, ёсць гэтай думкі, а вось я гэта змяню, і тады ён мяне яшчэ будзе так цаніць, так, і ён будзе проста, типа, закаханы мяне на ўсё жыццё, таму што я яшчэ, типа, і лепш яго зраблю. Все, я цяпер думаю, што гэта супер трэба прапрацоўваць і пра гэта думаць, таму што штосьці ў гэтым ёсць нелагічна. Вось, бачыце, які ў нас ўсё ж такі карысны падкаст, і ён, як мінімум, дапамог аднаму чалавеку, які знаходзіцца ў студыі цяпер і размаўляе. Я спадзяюся, што хтосьці, мабыць, хто не вельмі у звычайным жыцці схільны да такой за самааналізу, самарэфлексіі, мабыць, зараз пра нешта падумае і зробіць сваё жыццё лепш. Увогуле, мы вось з табой размаўлялі пра гэта, і ты казала, што нельга падыходзіць да усялякіх адносін да таго, як ты сходзіш да псіхолога. Ну, увогуле, усе ідзем да псіхолага. Нельга выходзіць на вуліцу, пакуль вы не сходзіце да псіхолага. Ну, вось так робім. Што пакуль у цябе будзе нізкая самаацэнка, увогуле нельга заводзіць гэтыя адносіны, таму што ты проста... Ты так не казала? Я казала наконт праблем з самаідэнтыфікацыяй. Ну, нестабільнасць самаацэнкі, проста ты ад гэтага не пазбавішся. Калі так сказаць, то гэта, ну, ты можаш гэта прапрацоўваць, але ад гэтага, на жаль, мне здаецца, вельмі цяжка пазбавіцца. Таму, хутчэй, я пра праблемы з вызначэннем таго, хто ты ёсць. Ну, проста я думаю, што калі ў цябе нізкая самаацэнка, ты сам псіхалагічна будзеш шукаць сябе такога нарцыса. Ну, на жаль, так. Вось над гэтым як бы трэба працаваць, над інтэнсіўнасцю, над разумееш, яно, вось, на жаль, вось гэта нейкія эмацыйныя схільнасці, з імі ж вельмі цяжка працаваць, ад іх цяжка пазбавіцца. Трэба проста вучыцца, і гэта патрабуе час і сілы, але потым, ну, вы не пашкадуеце пра тое, што працавалі на гэта. Трэба вучыцца, каб ваша рацыянальнае, вашы сапраўдныя погляды і тое, што вы разумееце, яно мела магчымасць вось пераканаць ваш вось гэты эмацыйны такі парыв. А вось зараз за гэтым бэдбоем, а вось зараз за гэтым нарцысам як дачаплюсь, і ён будзе так мяне любіць. Я просто, ведаеш, падумаў, што ось колькі людзей з нізкай самаацэнкай? Ну, вось шмат. Кожны першы. Да, ну, вось, хто не? Да. А нарцысаў колькі? Ну, менш. На асобны востраў і хай сядзяць. Ну, як... Я вспомнил, як вы 2 гады таму мы просто з тобой сядзелі такія, а чаму просто усіх мужчын на асобны востраў? Гэта і зараз у мяне такія думкі. Ну, я просто, калі я пра гэта думаю, што іх всіх трэба просто кудысьці, я і пра сябе таксама так думаю, я думаю, а я чым лепш... тут, калі ласка, я не ведаю, з кім яшчэ я магу размаўляць у гэтым жыцці, так што ты сядзі не рухайся. Я лічу, я больш радыкальны, чым ты. Я просто лічу, што ніякіх не трэба рабіць выключэнняў з гэтага. Блін. Ну, а што? Можна рабіць просто асобныя, я не ведаю, краіны ў гэтым востраве, што так, вось тут мужчыны, якія на стэроідах, тут мужчыны, якія любяць кнігі, тут мужчыны, якія любяць там штосьці іншае. Девочки, вольная вакансія, калі хто хоча са мной сябраваць, пішыце, калі ласка. Я умею кантраляваць свае праблемы эмацыйныя. Я ўвогуле добрая акторка, я магу рабіць выгляд, што ўсё супер, вось тут атрымліваецца звальняцца. То бок ты ўжо шукаеш на маё месца кагосьці тут. Ты ж сам сказаў. Я сказала, не сыходзь, калі ласка. Ты кажаш, я сыходжу. Так ты разумееш, што мы з табой, ну, я так планую, што мы будзем раз'едземся з табой у розныя краіны, але падкаст не скончыцца. Я просто буду з вострава табе записваць. Мы будзем там, адтуль я буду рабіць прамыя ўключэнні з таго, што там адбываецца. А ўвогуле там не трэба сувязь. Ну, вось, а тады, а які так дэсэнс, сапраўды, калі усе будуць проста дикпики все равно будут досылать, блин, все равно дойдут. Мамочка, прости, калі ласка. Давайте-ка ласка до темы. Вернемся. Так гэта і ёсць частка... А, не, гэта не частка наша тэма. Мне здаецца, што гэта... Тое, што мужчын... Ну, гэта... Так, пагадзіце са мной, што гэта выратуе нас ад гэтай прыхільнасці і ўвогуле ад залежнасці тым больш. Ну, такое наше ёсць рашэнне. А як думаеш, гэта не... Не, гэта не палітычная тэма. Усё добра. Дикпікі? Не, гэта ўжо палітычная. Прават. Ой, так рагачу гучна, напэўна. Ну, так гэта такая, каб нашым слухачам было больш смешна. Калі ты чуеш чалавечы смех, табе больш смешна. Спадзяюся. Ну, так вось, нашыя парады. Мая такая, што перад тым, каб пачаць увогуле будаваць нейкія адносіны, трэба задаць сябе некалькі пытанняў,
у тым, за што вы сябе любіце, за што вы сябе паважаеце і што вы чакаеце ад гэтых адносін. Калі там будуць адказы пра тое, што я буду з гэтым чалавекам і што я не ведаю, ну вось гэта і будзе ваш адказ, то гэта, мне здаецца, дрэнна. Моя псіхалагіня на гэты конт казала, мне здаецца, гэта вельмі правільная думка. Я казала, што вось... Ой, я зараз не хочу гэта спраць. Ладно, короче, што я типа шукаю адносінах, мне кажется, гэта типа не зусім здаровая штука, і яна сказала такую рэч, што, на жаль, сапраўды ад гэтага пазбавіцца будзе вельмі складана, калі нейка вось гэта траўма і гэта патрэба, ты гэту патрэбу адчуваеш, што ты з ёй зробіш, типа просто, перастанеш яе адчуваць, немагчыма, гэта так не працуе, на жаль. Але вельмі важна асэнсоўваць, гэта тое, што я шукаю, гэта тое, што прыносіць мне задавальненне. Але яшчэ павінна быць так, так і так. І калі вось гэтага так, так і так там няма, і ўсё астатняе плохо, але вось толькі за гэта я чапляюся, вось ад гэтага трэба бегчы. Нават калі вы разумееце, што вось ёсць нейкая у вас сапраўды праблема, нейкая патрэба, якая вам не падабаецца, галоўнае асэнсоўваць, і каб яна як бы не пераважвала ўсё астатняе. Вось такая штука. Гэта супер мудра. Твоя псіхалагіня — гэта цуд. Гэта праўда. А магу распавесці за тое, што я раблю, а то гэта ўжо не так мудра. Давай. Вось я сказала, я ведаю, што я даволі эмацыйна залежная, у чым гэта праяўляецца. Увогуле гэта можа такое быць з усімі людзьмі, але мне здаецца, усе людзі, у якіх есть схільнасць вось да нейкіх залежнасцей ад людзей, гэта ўсё-такі ў большасці раскрываецца менавіта ў рамантычных адносінах, таму што гэта типа самы блізкі, самы інтымны ўзровень адносінаў паміж людзьмі. Атрымліваецца, што ў мяне асноўная праблема — гэта тое, што я пачынаю не адлюстроўваць персанальнасць чалавека, з гэтым, дзякую Богу, здаецца, праблем няма. Але я пачынаю адлюстроўваць эмоцыі чалавека, і працую гэта такім чынам, што кожны раз, калі чалавек адчувае хоць нейкую негатыўную эмоцыю, ён стаміўся там, проста не спадабалася яму надвор'е, нешта такое. Гэта для яго можа быць невялічкі стрэс, невялічкае перажыванне. Я буду ўсё гэта адлюстроўваць, адчуваць таксама, але яшчэ і x5. У мяне яшчэ будуць дадавацца думкі, што я магу зрабіць, а чаму так, і як жа мне зараз бы хацелася, каб у нас все было добра, мы няшылись пад пледзікам, а тут нейкая ціпаня. І ён, гэта, напрыклад, там вось ён, не ведаю, паесць смачненька, і ўсё, яго ўжо нармальна строй. Я яшчэ буду тыдзень такая хадзіць, панурая. Вось так атрымліваецца. То бок, даволі часта я проста неяк, у мяне блакуюцца свае сапраўдныя эмоцыі, я проста пачынаю вось гэта неяк адлюстроўваць. І гэта цяжка. Так, а што ты з гэтым робіш? Раблю я тое. Па-першае, я ведаю нейкія, скажем, закон свайго досведа, я ведаю нейкія red flags, якія што можаш зрабіць? Ад гэтага не пазбавішся, буду адлюстроўваць все адно. Як мінімум, трэба абіраць тады стабільных людзей, больш-менш са стабільнай псіхікай, каб мне было нармальна жыць. Як гэта можна зразумець? Вось ёсць даволі шмат. Я вось ведаю, якія рэчы могуць мяне трыгерыць на нейкі стрэс, якія рэчы... Гэта складана, я ж не магу даць нейкі спіс парадаў, але вось проста я ведаю... даволі вялікі спіс нейкіх рэчаў, якія могуць мяне ці трыгерыць, ці якія сведчаць пра тое, што хоча у чалавека ёсць нейкія праблемы з эмацыйным кантролем. Напрыклад. І я проста, загадзя спрабую рабіць, вельмі жорсткі такі адсеў. То бок, я ведаю, што праблемы пачнуцца 100%, але, як мінімум, лепш тады... на першым этапе, пакуль яны яшчэ не пачаліся, там, трэба адсейваць тупа ўсіх. А прыклад можна? Конкретны чалавека? Не чалавек, а прыклад паводзінаў. Што ты такая думаеш? Так, ён там тое зрабіў, значыць, не, гэта ўжо занадта. Пашкадаваў. Вось я не разумею вось такіх шкадоўцаў. Калі яны штосьці шкадуюць. Вось проста мы з мамай учора пра гэта размаўлялі, яна кажа, што вось мяне ад майго бацькі важна, што калі мы пойдзем з ім у магазин, там у краму ці кудысьці, гэта два слова існуюць у беларускай мове. Я скажу, што я вось гэта хачу. Я хачу, каб ён заўсёды мне сказаў, што так, канешне. Я разумею, што ў нас не будзе такой магчымасці, і я, канешне, гэта не буду набываць, але мне важна, каб ён быў адданы нашым адносінам, і каб ён быў гатовы зрабіць для мяне ўсё, што ён можа. І я не магу трымаць вось гэтых адмоў, калі мне штосьці такое адмаўляецца. Гэта значыць, што чалавек, ён шкадуе
для мяне штосьці і гэта ўжо там для маёй маці гэта ўжо быў бы red flag. Ну так, згодна. А вось мне цікава, які ў цябе. Ну тое, што мне вось першае прыйшло ў галаву, самыя простыя прыклады, гэта звычайна вось напрыклад, на этапе talking stage, калі вы проста яшчэ так размаўляеце, ці проста бачыцеся, вельмі шмат хто з людзей ужо тады спрабуе асэнсавана ці не зрабіць вось нейкія гэты такія эмацыйныя арэлькі, там типа трошачкі там не адказаць, вось нешта такое. Вось я гэта супер не люблю. Часам нават, магчыма, людзі робяць гэта не спецыяльна, але вось я ведаю, што мне гэта не падыходзіць. Гэта не значыць, што мне будзе цяжка. Што чалавек дрэнны, ты просто разумееш, так, гэта мне не падабаецца. Гэта яго падыход да увогуле да кантакта са мной, гэта я гэта не змяню. І ты вось гэта супер. Асэнсаваць, што ў цябе узнікаюць думкі, ты там думаеш, а чаму чалавек, напрыклад, не адказвае, а чым ён не займаецца. І для цябе гэта стрэс, і таму ты ўжо ў пачатку разумееш, так, тады я ўжо проста гэтага чалавека пакіну, каб сябе не нерваваць. Вось гэта супер асэнсаваны падход. Было такое, калі такая праблема вельмі часта, і таму як бы вось я кажу, што вельмі шмат каго трэба прыходзіцца адсейваць, каго за што. Але, ну вось, пакуль я яшчэ не прыхільная да чалавека, пакуль я яшчэ незалежная, гэта зрабіць проста. Гэта, мабыць, не хочаш, думаеш, а ён такі прыгожанькі, мабыць, там вось месяцок пагуляем. Не, ніякого месяцка, Даша, ну што потым будзе? Ну вось нельга, я сябе забараняю. І такіх вось як бы рэчаў шмат. Вось проста мне нейкія дробязі, якія разумею, што калі чалавек нават у першы месяц не здаецца мне ідэальным, потым жа толькі горш будзе. Ну вось гэта такая суперская выснова усяго выпуску, што людзі, яны толькі горш становяцца, так? Вось такая твоя выснова? Выснова моя такая, што калі вы ведаеце пра сябе, па-першае, так, давай спіс зробім. Спіс парад, які мы можам... Ну мы ж не эксперты. Я думаю, у гэтым сэнс нашага падкасту, што мы проста разважаем на нейкія тэмы. Не, конечно, але мне здаецца, што пару поінтаў у нас былі даволі карысныя, якія не могуць нашкодзіць так ці інакш. А што ну можна, конечно. Ну вось не ўступайце ў адносіны, калі вы хочаце ім нейкія свае раны залічыць, таму што спачатку спрабуйце ўсё ж такі вызначыць, хто вы для сябе ёсць па сваім меркаванні, і па-другое, не трымайце надзею, што потым будзе лепш. Калі вы адразу бачыце рэд-флэгі, не ігнаруйце іх. Асабліва, калі вы ведаеце, што у вас ёсць праблемы з залежнасцю ад людзей. Таму што яны нікуды ўжо не падзяваюцца, толькі потым яны будуць все маштабней і маштабней, а залежнасць уже будзе. Будзе складаней сысці. Мы падзяемся, што калі вы цяпер знаходзіце ў такіх цяжкіх залежных адносінах, вы іх скончыце ці штосьці з імі зробіце, каб яны такімі ўжо не былі, але мы, здаецца, не верым, што з імі ўжо можна штосьці зрабіць. Ці мы не ведаем як. Я думаю, што гэта толькі тэрапія нейкая працягвае. Ці мы спадзяемся, што вы такога не будзеце дапускаць у сваім жыцці. А калі у вас ёсць нейкія вашы меркаванні на гэты конт, ці вы хочаце прапанаваць нам нейкую тэму, то у нашым апісанні вы можете знайсці спасылку на Telegram-бот, дзе можна пакінуць вашыя думкі, вашыя асабістыя гісторыі, там можна пакінуць галасавое паведамленне, каб мы маглі вас пачуць і, мабыць, выкарыстаць у нейкіх выпусках далей. Калі у вас ёсць нейкая цікавая гісторыя ці тэма, пішыце, не сароміцеся. Таксама зразумела, што вось вся гэта тэма з залежнасцямі, яна даволі цяжкая. Мы не можам сапраўды даваць нейкія экспертныя парады, але нейкія пытанні, на якія мы сабе і вам адказаць не можам, у нас ёсць. Таму мы зробім допіс, дзе мы распаведзім вам адказы на нашыя з'явіўшыяся пытанні ад псіхалагіні. Я вось толькі хацела пра гэта сказаць, то што мы паспрабуем увогуле камунікаваць больш з рознымі беларускімі псіхолагамі, каб яны давалі нам нейкія парады, каб вось гэтую экспертнасць у нашых размовах павышаць, каб мы не былі проста паразмаўляць і ўсё, а каб у нашым, напрыклад, інстаграме з'являўся такі карысны контент з такімі менавіта парадамі, што рабіць. Таму, хутчэй за ўсё, такі допіс ці ўжо апублікаваны, ці будзе апублікаваны заўтра, паслязаўтра. Карацей, пераходзьце таксама у наше апісанне, там яно ўвогуле супер цікавае. Там ёсць спасылкі на наш інстаграм, там спасылкі ёсць на наш Twitter, на наш Telegram, на наш Boosty. Мы там, хутчэй за ўсё, я просто не ведаю, мы гэта записываем за тыдзень до таго, як мы гэты выпуск апублікуем. Хутчэй за ўсё, там яшчэ няма ні вот такого допіса, але, мабыць, ужо штосьці є. Пераходзьце
Карацей, просто глядзіце, там шмат суперска цікавага контенту. Так, подписывайтесь на Забіз Зяпу ва ўсіх соцсетках, сачыце за нами. А мы не расказалі, навошта ёсць Бусти. Мы не расказалі. А гэта за таго, што пакуль да нас не прыйшоў Тиндер, і хто быў у мінулым выпуску, мы не будзем іх узгадваць. Так, выдаляем гэтыя дадаткі, таму што яны яшчэ не прыйшлі з намі з прапановамі рэкламы. Ну, а што рабіць? Слухайте, ну так выдаляйте. Все, мы пачинаем не кіраваць нашими падпісантамі. Усё, у нас уже такі вялікі рух і все. Карацей, калі вы хочаце нас падтрымаць, таму што, ну, мы робім шмат контенту і хочам рабіць яго яшчэ больш якасна, а вось працу нашай гукарэжысёрцы, увогуле працу дызайнераў і усіх людзей, якія ёсць у нашай камандзе, іх трэба неяк аплачваць, таму што хочацца, каб гэта існавала, а існаваць штосьці можа толькі калі гэта рэгулярна, а валанцёрская праца, яна, ну, хутчэй за ўсё, яна вельмі кароткая. Таму, калі вы хочаце нас неяк падтрымаць, то вы можете туды перайсці і даць нам крышачку сваіх грошаў. Вось, і гэта крышачку сорамна пра гэта прасіць і ўвогуле пра гэта расказваць, але, ну, калі у вас ёсць сродкі і магчымасць, і вы хацеце нам дапамагчы, то мы будзем вам вельмі ўдзячны. Так, таксама мы вельмі ўдзячныя студыі Тім-Тім, якія нам сёння зноў далі магчымасць парадаваць сваіх слухачоў больш якасным гукам, таму дзякуй вялікі ребятам. Пераходзьце на іх Instagram таксама. Усё, наш выпуск скончаны, слухайце нас і усім пацалункі. Усім пацалункі.